Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і працягнем мы абмяркоўваць гэтыя падзеі, аналізаваць іх з палітычным аналітыкам, аглядальнікам Віталём Цыганковым. Добрый дзень, Віталь. Прывітанне. Віталь, гэтаксама як сёння раніцай, ну як можна сказаць, раніцай, у абед фактычна з Паўлам Усавым мы з табой сустракаемся пасля гэтага так званага выбарчага рытуала першы раз, таму хацелася б у цябе, як у чалавека дасведчанага, які ў прынцыпе усе вось гэтыя кампаніі электаральныя, якія адбываліся падчас незалежнай Беларусі, ну і не толькі незалежнай Беларусі, застаў яшчэ і, відаць, апошнюю нейкія выбарчую кампанію савецкіх часоў, ну але з іх кранаць не будзем. Карацей кажучы, ты ўсе іх бачыў, сведкамі ўсіх быў ад гэтай выбарчай так званай кампаніі, ці так званай выбарчай, ці перавыбарчай. Якія ўражанні? Ну, конечно, она была уникальная, в принципе, хотя все яны, можно сказать, в нечым подобные, акрамя 94 года, бо далей были уже справедливых выборов не было, вольных и демократичных, але гэта нават на фоне всех астатніх уникальная во всех сенсах. Ну, по-першае, не было ніякай зацікаўленасці грамадства, не было ніякага, ну, скажем, ніякай альтэрнатывы. Дарэчы, наконт зацікаўленасці, вось звычайна мы, прадстаўнікі СМІ, бачым, як падчас, ну, любой, якая там не была выбарчай кампаніі, расце, ну, скажем, праглядальнасць, расце інтарэс. Вот гэта першы раз, калі нават гэтага не адбылося. Я глядзела важліва статыстыку ўсіх там выбарчых эфіраў на нашых галоўных недзяржаўных незалежных СМІ, і, ну, не было абсалютна ніякіх там радыкальна іншых лічбаў ад таго, што было да гэтага там в пятницу, суботу, неделю. Прыйдзе прапаганда, ну, у Азаронка на это розума не хопіць, а тур прыйдзе, у яго больш-менш там нешта иногда складываются с помылками или не, скажа, гэта таму, что вам даверу няма, и вы никому уже не цікавыя так званыя незалежныя СМІ. Не, я все параўноваю внутры нас, то бок варта параўноўваць нейкія рэчы аднаго поля, так что вось унутры наших СМІ, умоўна скажем, нядзеля не выклікала все гэтыя жывыя эфиры, якія вельмі прафесійна былі зроблены ў большасці СМІ, яны не выклікалі вялікага інтарэсу, як і вся кампанія. Звычайна палітычныя журналісты ведаюць, што, ну, палітычная, якая б не была кампанія, яна выклікае інтарэс, но тут не зараз. Але інтарэса не было і ў грамадстве, як так разумею, все мы маем нейкія, ну, скажем, контакты з людзьмі в Беларусі в рознай ступені, і не было нават інтарэсу вялікага і там. Людзі зразумелі, што гэта нічога не вырашае, людзі разумелі, што нічога не будзе, людзі разумелі, што няма ніякага намёка на альтэрнатыву. Людзі адзінае, што разумелі, што галоўная задача ў гэтай выбарчай кампаніі не падставіцца, не трапіць пад рэпрэсіі, не што-небудзь не зрабіць такое, што можа пашкодзіць тваю біяграфію альбо нават свабоду. Так што, ну, калі кажуць, што спакойны был адзіны год, адзіныя выбары, это 15-й год, вось калі была Тацьяна Караткевіч, такая кандыдатка, якую адны лічылі апозіцыйныя, другія не, але першы год, першыя выбары, калі не было, умоўна скажем, плошчы. Яна была і в 6-м, і 10-м, і уж бачым, што было ў 20-м, а в 15-м не было. Но нават гэтыя выбары не параўнаюцца з 15-м, бо, ну, нават пры сім сваім старанні Ганна Канапацка на альтэрнатыву не прэтэндавала. Все кандыдаты, якія ішлі, яны толькі хвалілі Лукашэнку, ніхто не ставіў пад сумнеў, а яны ішлі, как бы, як то Цыранкоў казаў, камуніст, не супраць, а разам, вось, то бок падставіць плечо, дапамагчы. То бок гэта в этом сэнсе унікальнасць, што кажа уже пра, ну, нейкую іншую градацыю, вось, скукожванне гэтага рэжыма у такі, ну, нават уже пасля аўтарытарны, больш да таталітарнага, калі галоўная задача была, вот, разумееце, аўтарытарны рэжым, чым розніца, што ён, ну, фактычна, ну, дэпалітызуе грамадства, маўляў, жывіце сваім жыццём, а мы будзем кіраваць там, а вы нам не перашкажаеце. Вот як было в Беларусі, умоўна скажем, з 15 по 20. Вы не лезьце ў палітыку, мы там самі накіруем, а калі вы палезеце, вам будзе нехарашо.
вам будзе бум-бум. А таталітарны рэжым, ён уже чым адрозніваецца, што ён патрабуе грамадства не просто сужительствовать, скажем, с этим режимом, а активно сужительствовать, то бок прымаць удзел, кричать там, где надо, кричать надо, выходзіць там на вокзал и песни спевать за Лукашенко, як мы ведаем, ці там прыходзіць абавязкова на выборы и гэтак далей. Вот гэта рух в гэтым накірунку, конечно, был продемонстраваны вот падчас гэтай выбарчай кампаніі. Ну и другое, что можно адзначыць аналітычна, гэта рух у накірунку стварэння нейкага культа асобы Лукашэнкі, то, што заўсёды не было, і што ён заўсёды, скажем так, адбівался нібыта, ну так, скажем, ну, конечно, на самой справе крывадушна, но але публічна гаварыў, што я вот этого всего не люблю. Зараз все гэта адбываецца, там кніжкі, перадачы, там фактычна была, умоўна скажем, асноўны настрой прапаганды на падчас гэтай выбарчай кампаніі быў не пра тое, што идите там, выбирайте, а про то, что выбора-то нема, что вы повинны прийти и зафиксовать свою лояльность до Лукашенки, а что это значит лояльность одночасова и до белорусской державы, что вы тады патриот, коли вы придете проголосуете за Лукашенко. Остатние нават прозвища не назывались. Люди ведали, что они есть, а их не прозвища Чекай, что ты говоришь? Лукашенко сказал про Саранкова, да. Не, Лукашенко ж сказал, я ніякім чынам у кампании выборчай агітацыйнай не удзельнічаю, каб там вот, ну как бы не так заўсёды, в принципе, кажа, что я ну як, ну и не удзельнічаў уже, ну вот марафон адзінства, это ж, конечно, не про удзелу, ён же ж там не быў, но а тое, что казалі іншыя, ну рот же ж на раток не накинешь хустачку. Не перечыць тому, что я кажу, на самой справе ён сам себе не расхваливали іншыя, ён уже, так сказать, разумее, что гэта не тое, что ему трэба, ну ён только расхваливайся, калі он кажа, что он там футболист вядомы, что его Бавария, там фотограф вядомы, кто там еще все его профессии перелічыць. Ну ясно, что гісторык-эканаміст писал программу 500 дзён Горбачёва и так далей. Але то, что нават как бы без его пропаганды так его не похвалить, а пропаганда его хвалить там, где положено, як найлепшего там кіраўніка, як беларусам пашанцавала, что ён ёсць, и все гэта, ну, набыло сапраўды нейкія новыя маштабы. И галоўнае, что вот я кажу, змянілася гэтая основная думка, что раней идите, выберите вот Лукашенко, покольки вот это іншее, а зараз просто нават не выберите, а просто идите зафиксуйте, что вы патриот, а кто не патриот, то валите, в принципе, до беглых, альбо идите кайтеся. Но вот гэта змянілася, и гэта, ну, такое, скажем, такая корректировка режима змены, якую трэба зафіксаваць. Але, слухай, вот ўсё ж таки сувязь з зямлёй ёсць, тым ці іншым там памеры, але Вольная Беларусь словамі Пазняка сцвярджае, што у адрозненні ад вот гэтых вось, што устраиваюць розныя маскарады, яны-то заклікалі ігнараваць гэтыя выборы, і людзі на выборы, на участкі для галасавання не пайшлі. А пра што сведчыць рэальнасць? Не пайшлі? Была у людей такая магчымасць? А хто ведае? Ну, маецца на увазе, што, можа быць, будзе сацыялогія, пакуль ее няма, і, ну, Вольная Беларусь можа сказаць, што за Лукашенко там ніхто не галасаваў, ці што людзі не прыйшлі, маецца на увазе. Ну, не хочу лишний раз, так сказать, нешта крытычнае казаць пра гэты рух, але, ну, такого сведчання, у такіх заяваў няма ніякіх доказаў. Ну, просто захацелася сказаць, ну, і сказалі. Розныя гады, ну, можна сказаць, напрыклад, вот, грунтуючыся на маіх асабістых меркаваннях і падыходах і ощущениях, мне здаецца, што большасць беларусаў размаўляе на беларускай мове. Вот я могу так сказаць. А хто это скажа? Ну, у нас есть дадзеныя там социологии, дадзеныя перапісу, што гэта не зусім так. А вот можа сказаць, што большасць беларусаў не прыйшлі на выборы. Ну, это приблизно... Ну, чаму? Калі браць вынікі этих самых перапісу насельніцтва, то колькі там 95% сказали, что беларуская моя родная мова? Не, ты что, это намного меньшая лічба. Там, боюсь помыліцца, там каля 60, и эта лічба зменшилась на апошнім перапісе у 19 годзе параўнанні з 9. Про гэта много казалі, что як это істотна зменшилась. Но уж а то, что колькі, ну, як люди валодаюць, у сэнсе размаўляюць жыцці, то там в районе 30 было, калі не памыляюся,
паводле этого перапісу. Ну але в дадзеным выпадку я кажу просто, что можно казаць такія рэчы, которые відавочна не адпавядаюць рэальнасці, ніхто іх не праверыць просто от того, что мне так хочется сказать, я так веру. І людзі ясна, что хтосьці прыйшоў з тых, хто па-першае прыхільнікі Лукашэнкі, па-другое б вот так званыя нейтралы, которые подумали, что лепш прыйсці. Але ж і многія людзі з непрыхільнікаў Лукашэнкі под пагрозай того, что іх могуць быць нейкія непрыемнасці, таксама пашлі на выборы, безумоўна там выкарысталі ўсіх вось і альбо там все закрэслілі і гэтак далей. Казаць про тое, колькі ім прыйшло рэальна, я думаю, канешне, гэта ніяк не адпавядае лічбам, якія далі Цэнтрубанкам. Калі ўжо ты узгадал вашага любімага аўтара і мной паважанага спадара Вусова, Павла Вусова, ён напісаў у тэлеграм-канале, што вось супраць іх прагаласавала там 3 з нечым, колькі? 3,6, по-моему. Не больш 4, 3 з нечым процента. І вось, маўляў, все гэтыя штабы Ціхановская заклікала да гэтага, а на самой справе вон столькі мала. І я читаю, просто был в шоку. То бок ты, Павел Вусов, арыентуешься на афіцыйныя дадзеныя цэнтра выбаркама, ты береш іх як аргумент у сваёй спрэчкі, скажем, з вечнай спрэчцы супраць Ціхановскай. А што яшчэ? Тады можна, калі ты лагічна, калі ты абапіраешься на дадзеныя цэнтры выбаркама, тады давай абапірацца далей. І 85% прыйшло паводле цэнтру выбаркаму, явка была, значит, цалкам правалілася ідэя вольнай Беларусі пра байкот. Как можно в нейкай нават запале спрэчкі спасылацца на дадзены цэнтр выбаркама і казаць, вот правал Ціхановскай, паколькі толькі 3% супраць іх. Ясна, што они ж нават это змянілі. Помните, была там афіцыйная, то, что звычайна... Экзит-пул афіцыйны, который не экзит-пул, а сацыялогія афіцыйная, которая была за некалькі дзён до выбораў. Звычайна, это афіцыйная сацыялогія кажа тое, што потым паведамляецца Цэнтрубанкам. І там было 7% насельніцтва супраць іх. Вось, напэўна, такі была. Я, відаць, про экзит-пул, які Мінск новости, там яны 5 давалі, 5,1. Я про сацыялогію, калі там Лукашенко то дакладна больш-менш 85, а там 7 супраць всіх. Вот. А потым рашылі, не, мы ім такі падарунак не дадзім, так за 7 это ім замнога для беглых, напішем ім 3. Конечно, реально там намного больш, але колькі мы не ведаем, і спасылацца на дадзены цэнтр выбаркама в палітычнай дыскусіі, гэта неяк неправільна, скажем, мягка, мне здаецца. Добра, давай мы лепш пра іншае. Як ты лічыш? Вось атрымаў ён гэтую, я не ведаю, там корону, нават не про тое, что нарэшце нейкі там укол антыбіётыкам у выглядзе гэтых лічбаў, якія ему написали супраць віруса таго, якім яго заразілі ў 2020 годзе. Ўсё ўжо вылікаваўся ты, здаецца, вот табе лічбы такія, уже ўсіх перамог, уже ўсё, кому там трэба, кого дацягнуўся, адпомсціў. Супакоіцца? Калі ж ты взял такую аналогію, то давай я ее процягну, паколькі адразу мне реакцыя на эту аналогію знікла. Калі доктор кажа там, все, вот мы вам укололи, укол, все нормально, будете здоровы, а пациент так, доктор, вы мне не подманываете, а вы мне просто говорите, каб меня сутешить. На самой же справе я отчуваю, что я все-таки по-ранейшему хворы на голову, да, и отчуваю, что все-таки это и не близко до выздоровления. Так и тут, гэтая травма 2020 года, она, напэўна, ясно, что гэтым не вылечится, и не ясно, что яна не пройдзе, она уже, видать, назаўжды. Гэтыя кадры, як рабочим крычаць нехорошие словы, но самое хорошее сярод іх, якое уходи, і гэтак далей. І ён, а вот вечна ёсць сярод аналітыка, асабліва сярод маладых, спрэчка, вось ці сапраўды Лукашенко в нейкай інфармацыйнай бурбалцы, ён не ведае, што адбываецца. І гэта сапраўды ёсць падстава тут спрачацца, бо мы не ведаем, но паводле маіх адчуванняў і аналізу гэтай асобы, як ты кажаш, даволі даўно, якраз-то мне здаецца, што ён все ведае, і ёсць нейкія аб'ектыўныя дадзеныя. Хаця вот я говорил с социологами нашими, якія тут, которые калісьці былі дзяржаўнымі, там, той же спадар Коршунов, который в Академии наук был, памятаете, то ён тады выдал гэтую славутую лічбу у маі 2020 года про 24% у Лукашэнкі падтрымкі. Ясно, что ему пришлось после 20-го звольняться. Вось. И я про тое, что
Думаю, ёсць яшчэ рэалістычныя лічбы, якія ён ведае, але это абсолютно ніяк не ўплывае на яго вот выказванні. Ён будзе ведаць, што реально его там нейкіх там 25, а будзе нам гаварыць, што вот 85. І гэта, ну, вот в гэтай спрэчцы я стаю на пазіцыі, што лічбы ён ведае, нейкія сацыолагі, спецслужбы ему даюць все-таки, я думаю, часам паводле некаторых дзеянняў і заяваў мы, асабліва там нейкай, ну, ідэалагічнай, эканамічнай сферы, мы бачым, як улада рэагуе на нейкія настроі грамадства. Часам яна не хоча, але часам яна хоча. І мы бачым, як это было там, ну, напрыклад, падчас дармаедскіх дэкрэтаў, калі явна там паставілі, показалі, якое сапраўднае стаўленне. Не то, што там сотні людзей выйшлі, нават тысячы пратэставаць, а то, што там большасць народу гэта не ўспрымала. Явна, што яны ведаюць сапраўдныя дадзеныя па вайне, ну, такія тут, напэўна, супадаюць, дарэчы, неафіцыйных і афіцыйных сацыолагаў рэдкі выпадак. То бок, мне здаецца, што дадзены ён ведае, і тут лішні раз то, што будзе гаварыць там нейкія рэчы, і людзі будуць задумацца, а няўжо ён сапраўды, можа, яму там нешта правду не кажуць чыноўнікі там. Да нет, все ён ведае, і просто такі чалавек так умее, ведаючы правду, гаварыць неправду, што гэта часам людзей ўражвае. Ну, мяне не ўражвае, бо мы это бачылі з 94-го года. Ну так, сапраўды, Алена Мишская пишет: рядом с домом находятся две школы с избирательными участками. С самого утра шли люди, преимущественно старшего возраста. По двое и по одному. Вечером в списке видела реальные подписи людей. Ну, а мы же не кажем про то, что люди там проигноровали, бойкотовали, не пошли. Наадварот, мы сцвярджаем, и я маю гэтаму подтверждение от своих знакомых сябров, якія знаходятся у Беларусі. Там, скажем, один нават кіраўнік прыватнай невялікай фирмы, які сказал: я ніколі за яго не галасаваў, але сёлета пойду, от греха подали, и проголосую. Неважно, як ён там галасаваў, не галасаваў, але вось как бы по одному и по двое пайшлі хотя бы дзеля перасцярогі, дзеля захавання сябе, дзеля бяспекі. Ну, як гаварыў адзін удзельнік майго недаўняга эфіру на Белсаце «Двубой», што ў беларусаў ёсць такая партызанская традыцыя. Не ведаеш, што это быў? Я не ведаю, хто гэта быў, не будзем как бы так спойлерыць, але тым не менш гэта добрая нагода, каб нагадаць вам усім, што, па-першае, подписывайтеся на телеграм-канал Віталя Цыганкова. По-другое, глядзіце яго праграму «Двубой» на Белсаце. Ну і, дарэчы, не так даўно ён пачаў весці тыднёвую праграму «Тыдзень Белсата». Ці на Белсаце, як правильно. Студыя Белсат называется, вечаровая программа выніковая тыдня. Так что сачыце, глядзіце. Ну і, безумоўна, інтэрв'ю Віталя, якія выходзяць на Свабодзе, таксама не пропускайте. Ну і, безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube-канал Еврорады. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши наступные сустрэчы з Віталем у тым ліку. Ну і расширвайте. Плавную паузу не платил, или протягнем, так сказать. Да. Дарэчы, чарговы выпуск «Двубоя» калі выходзіць? Вчора был жывы эфир, сёння у сераду выходзіць на YouTube недзе в обед, там по беларускім часе 16 гадзін. 16 гадзін по беларускім часе на Ютубе. Хто не паглядзеў учора прамы эфир на Белсаце, глядзіце чарговы выпуск «Двубоя» с двумя цікавымі экспертамі, двубойцамі на чале с вядоўцам Віталем Цыганковым. Да, так это вот партызаншчына, ну яна... Ну, в дадзеным выпадку не будем фіксавацца там вакол таго, наколькі это, але ну, гэта тое, што зараз большасць людзей менавіта прымае як за самы правільны спосаб, ну, скажем, існавання, ці не хочу сказаць слова выжывання, вось, паколькі, ну, ёсць магчымасці штосьці не рабіць, тое, што не прымаць удзел, вот ведаеце, як уже мы павінны разважаць нейкім на ўзроўні Савецкага Саюза, да, калі пісаў Солженіцын свой знакаміты твор, там, свое эссе про то, что в чымсьці не удзельнічаць, там не подписывать, там не штосьці не рабіць. Вось гэта можна, але калі нешта несе, ну, нейкую непасрэдную пагрозу, гэта тое, што і пра што казалі, ну, в дадзеным выпадку дэмакратычныя сілы, што калі вас там гоняць на выбары, ну, не ставце сваё жыццё, сваю, скажем,
свой дабрабыт, сваю працу под пагрозу, прыходзьце, выкрэслівайце супраць іх. Вось таксама мы можам уже мець нейкі там звесткі гэтых людзей, якія там бачылі сапраўды колькі там прыходзіла ці хто реально супраць іх колькі. Я в принципе не думаю, что это такая вялікая, тут ёсць вот великое значение это мае. Ведаеце, все люди там перад, мне здаецца, трошки дзіцячай гульні там прагназавалі колькі там хто атрымае, колькі там напішуць. Я прагназаваў даволі дакладна нейкім інтэрв'ю, сказал, что 85, было 86, вот. Амаль 87. Да, не больше, чем Путина. Я казал, что не может быть больше, чем Путина. Больше у Путина было 87 з нечым, Лукашенко там 86,8. Гэта яны асцярожнічалі в гэтым сэнсе. Але больше, чем все остатние выборы, то бок яны ішлі на рэкорд ад самога пачатку. Там колькасць сабраных подпісаў вось на рэкорд, і уже гэтая социология показывала, что будут ісці на рэкорд. Это та самая травма 2020 года. Так кто там другое место зойме, таксама мы зараз это проаналізавалі там 2-3 дні пасля выбораў. Праз тыдзень уже про это все забудуць. Кто-нибудь можа памятаць, хто калісьці займаў другие месцы? Ясно, что это были звычайно апозіцыйныя кандидаты, але скажем так, колькі ім давалі, это не мела вялікага значення, колькі пісаў там цэнтр Баркам. Потым это мела значение, калі незалежная социология там писала, колькі хто реально атрымаў. Вось, і так далей. Так что, выборы показали дальнейший рух в этот бок цяперашні менского режима, як мы это называем. Але пытанне самое галоўнае, да, что может быть, як я таксама і в Дубой, і в іншых матэрыялах казал, что галоўная інтрыга гэтых выбораў не тое, что там атрымае Лукашенко і ці колькі там будзе, колькі прыйдзе, колькі не намалююць, а тое, ці будзе гэты тэрмін апошнім для Александра Лукашэнкі. Вот пра што цікава гаварыць, пра што мы говорим в наших праграмах. Ці, напрыклад, што будзе пасля, умоўна, ужо 26 студзеня, ці будуць змяншацца рэпрэсіі, ці паспрабуе Лукашенко наладзіць адносіны з Захадам і нейкім чынам высклізваць там з такіх абдымкаў, медзвежых абдымкаў Крымля, куды ён сам залез, а цяпер не ведае, што не вельмі ў іх зручна. Вось, заўважылі, што ён там, это бывае раз на год з ім, і кожны раз это нешта азначае. Вот ён на гэтым апошнім перадвыбарчым выступе, як тот фестиваль, где там спевали и танчили, как назывался? Марафон 11. Марафон 11. И он говорил по-белорусски. Я зафиксовал целых 4 хвилины. Ясно, Боже, что можно посмеяться. Скивица не зламалася у яго? І цяжка ему давалася. Голос, так сказать, голос его там ледь цягнул гэта. Вось. Але, звычайно, там, может, 2-3 фразы, а тут 4 хвилины, и потом хвилин 5 по-руску. Карацей, даволі значны был процент. И гэта, сапраўды, нейкі там, все-таки нейкая демонстрация чагосьці, вось, что мы можем так гипотетично просто уяўляць того, что, да, мы... и память в гэтай самай праграме его, которую ніхто нігдзе асабліва не популяризовал, скажем, осторожно, маецца на увазе дзяржаўныя СМИ. Паводле закона они были надрукаваны в газетах «Звезда» и «Республика» официальных, которые, не самые популярные зараз на фоне, скажем так, интернет-ресурсов, где все-таки там колькі 200 тысяч этот пул першего мог, ни слова про программу не сказал пул першага, и інший Белта так само ни слова, YouTube про уладны ни слова. Вот она была опубликована, у меня программа есть, паводле закона, и ніякого абмеркавання. Человек ідзе на выборы, опубликует свою программу, и вся эта его челядь, якой, так сказать, там тысячи офіцыйныя там от пропагандыстаў до чыноўнікаў гэту программу не абмярковае, не узгадывае. Ясно, что это была такая установка. А в программе там перегарнуть сторонку, в программе там словы про пагрозу суверэнітэту. Вот цікава, от кого? От кого? Давай. Польша, что тут не зразумела. Да. От кого у нас погроза суверенитета? Откуда исходит угроза миру? Я так, конечно, это, спробуешь все это иронично, но это одночасово и сумно, и иронично, но такая фраза у меня колись народилась, что погроза белорусского суверенитета з'явилась там, альбо с 25 жніўня 91 года, калі лічыць дзень нараджэння суверенитета, альбо там с 8 снежня, калі формально были заключены пагадненні беловежские, и СССР развалился. То бок, как только белорусский суверенитет народился,
адразу разам з ім нарадзілася і пагроза. Ну, в этой пагрозе жывем все гэтыя 30 з але лішнім ёсць гадоў. спадзеў, што цягам вось гэтых бліжэйшых 5 гадоў канчаткова вот гэтая пагроза страты суверэнітэту будзе прыбраная. Ну не ведаю, она застанецца і Ну так прапісана. Да, калісьці я пісаў, што вот ёсць ну такая ж там фраза гарант суверэнітэту, там як яны любяць прапагандысты, то такі пісаў тэкст, які з такім загалоўкам, но які был абсалютна рацыянальны і лагічны. Лукашенко як гарант пагрозы суверэнітэту. То бок пакуль ён ёсць пагроза суверэнітэту, паколькі ён праводзіць інтэграцыю з Расіяй, ён все гэтыя гады. І потым, калі это было і ў 19-м годзе, а тады памятаю яшчэ некаторыя мяне гэтыя такія ну, я б сказал, не ведаю, некие дзіўныя патрыятычныя людзі, якія вот уже в 19-м сталі, што вот трэба за Лукашенко, бо ён, так сказать, супрацьстаіць нейкай Москве, а тады яшчэ гаварыў, як толькі з'явіцца нейкая, ну, рэальная пагроза ўладзе, ён все роўна кінецца в абдымкі Москвы. Тыя, скажем, супярэчнасці з Россией, якія ёсць там всякие молочные газовые войны, это все, ну, милые барняцы только цешацца, это, конечно, спроба выгандліваць большую падтрымку і больш эканамічных выгодаў, але як толькі рэальная ўзнікне пагроза ягонай уладзе, ему нічога не застанецца, як зноў кінуцца в абдымкі Москвы. В прынцыпе, так і адбылося. Вось, але гэтая тэма наш заўсёды, я-то лічу, што, конечно, падтрымліваецца самой уладай, але часам падхопліваюць людзі з нашого боку, ну, можа быть, не зусім, што вось пакуль есть Лукашенко, то вот суверенитет еще есть. Вот не было бы его, то уже бы этот суверенитет бы злили бы іншие люди. Ну, это ж Лукашенко и стварае всем своим деяниями, всех этой интеграции, всех этой годы погрозу суверенитета. Как бы, умовно кажем, был бы не Лукашенко, я имся там, Шушкевич бы застался, ну, Беларусь бы, безумовно, давно была в Евросоюзе, ничего Москва не зрабила бы. Это так само там, какие войски не послала бы, это так само в певном сенсе такая иллюзия. Ну так, асабліва тыя ў першыя часы, калі Москве было не да таго, самі 99-го. Да, кое-што без солі даедалі. Путин в нулевые годы был такі либерал-прозаходник, который дапамагал Заходу во всем, в войне в Афганистане, там, что заўгодна. Першы же там дапамагал пасля 9/11, пасля нападу, так сказать, Аль-Каиды на сусветны гандлёвы цэнтр. Ён был найлепшым саюзнікам Америки года до 7-го, калі его была мюнхенская промова. Так что то, что мы зараз скажем, что это нібыта все, весь час так было, нет, так весь час не было. Я хотел бы один момент звярнуть вот с нашей памяти яшчэ, дай бог, там як успомним камуністаў, асабліва тых так класічных камуністаў советскага часу, так хрэсцішся и думаешь, дзякуй богу, сгинули. Оказывается, не сгинули. Вот теперь, и 3% уже как бы у камуністаў, не у Лукашенко. Вот гэтае вяртанне вось гэтых вось, я не ведаю, цемрашалаў, якія носяцца з тым, што Ленин создал, придумал Беларусь. Ладно, Ленин, там он сталинист этот. Да, и все остатнее вот это. А кожа ж зніклі? Яны заўсёды былі, яны не зніклі. Больш за тое, ну, в пэўным сэнсе гэта будзе. Вось, ну, на Захадзе паўно прыхільнікаў там камунізму. На Захадзе ладно, але нам, беларусам, пасля ўсяго таго, што мы пад камуністамі перажылі і зараз ізноў апынуцца паміж вось гэтымі камуністамі і, прасці господі, шпіцам. Слухайте, ну, да, вот для этого и был вот этот проект этого коммуниста, каб на его фоне Лукашенко выглядал. Я уже не такой страшный, как, знаешь, в американских комедиях, калі там есть хлопец, а у девчины з'является новый хлопец, и он намного горше, этот былый старый хлопец, я уже не такие кепские, да, на его фоне. Так и тут. Знаете, вся эта компания была такой... можно сформулировать ее такой короткой формулой, значит, сталинист, ніякі, клоун и оппозиционерка. Ну, все роли, ведаете, размеркованные. Вот, так что гэты сталинист оттенял, что Лукашенко на его фоне таки померковный рыночник, спокойный. Вот, а вот, глядите, еще страшнее есть. Как это он сказал про Конопадскую? Она там 20 годов со мной змагается, что все такое оппозиционерка. Она сама делась, да? Да, не
влезала не здагадывалась про это. Вось, так что у кожного своя была в дадзеным падку роли, ну как-то вот этот хижняк зусім не дапрацаваў. Ну а Олегу, так сказать, вечному кандидату Гайдукевичу, конечно, дали мало, но каб не выпендривался, а то что-то он занадто возомнил про себя, занадто ярким, там стал сподеваться на какое-то там другое место. Другое место. Не, как-то другое, это у нас только по разнарядце. Да, даётся. потому что ситуации разные бывают. В одной ситуации треба быть не проституткой, а у другой вот как бы наоборот. Но треба ж отсочивать тренды. Кандидат по вызову. Как его назвали. Я хотел бы яшчэ дарэчы, а ты вот як паставіўся до того, что так усе актыўна звярнули увагу на паводзіны гэтага шпіца? Ну, это люди любят такое, там, все житё, знаете, зараз была инаугурация в Америце, там, никто ж не обмерковал, там, указы, там, Трампа, которые, ну, мают такое значное, великое значение. Там шляпу Мелании, там, обмерковывали, там, жонки его, як там ее за этой шляпой поцеловать не смог, вот. Все это такие речи. А у нас что? У нас так само. У нас шпиц, который обсикал, там, этот самый выборчий участок. Ну, символ хороший. Символ двух речей. По-перше, обсикал, по-другое, что спец становится в такой ситуации галоўным ньюсмейкером. Это адзінае цікавае, что, значит, застаецца беларусам абмяркоўваць. Ну да, але з іншага боку, для того ж ён там і запущены было бы інфапрастору, так сказать, очеловечить вот гэтага человека, который проводит репрессии, садить людей в турму, а вось тут люди шпицы его обмяркоўваюць. Ці там сыночка, которая там оказалась в молодым взросте, уже начиная там как доносы писать. Нет, скуфиться, лысеть, да, и это самое, и это так само людям цікаво, ну, скажем, я это не супер, я просто тлумачу вот эти механизмы, это информационные такие, як для чего это робится. Ну, калі уже прогучало у этой студии слово «Трамп», то мы не можем не звярнуцца до гэтай ситуации. Але пачнем таксама с прамоўленага Лукашенком, там же ён же уже калі падчас выступу на мазе ён там крытыкаваў Трампа, вот, то відаць тут адчуў, что Трамп той бедны у шоку, у роспачы, там дзесьці сядзіць у куточку, слёзы горкія лье, пачуўшы такія крытыку з боку Лукашэнкі. Зараз ён вырашыў яго пахваліць, нейкія там компліменты адвесіць. То есть вот ведаючы ўсё ж таки амерыканскую троху вот палітыку, як там усё это працуе, там все нормально, все устаканілася, там вот Лукашенко уже буру эту, якую там узняли его першие словы, сутішыў, там Трамп уже слезы вытер. Ну, как-то вот проглядаючи апошние американские дискуссии там в прессе, ці в Твиттере, где зараз их больше, чем в прессе, вось не заважила, каб Америка обмерковывала слово Лукашенки. Да, тут ён как бы не старался, ён не трапляя ни в якую информационную повестку. Люди его, конечно, успрымаюць адпаведна як, ну, пэўны там васал Пуціна, і калі вот размова ідзе про то, что на украінскім патэнцыйным замярэнні ці будзе он іграць сваю ролю, то в такой якости и будзе, калі и будзе. Ён уже сам, дарэчы, это разумее. Помните, что он сказал недавно, что мне типа не надо и трэба. Ён уже адчуў, что ніколі его там асабліва не запросіць іграць важно. Ну, может быть, нейкая формула, где там просто всех соседей Украины запросіць, и он нейком там придбанніка будзе там сидзець, прадстаўнік Беларусі. Ну, але відавочна, что не нейкую істотную ролю. Ну, что тычыцца Лукашенко стаўлення, ну, гэта ж не першае пытанне, у якім ён, скажем так, сам себе супярэчыць цягам 20-30 секунд, не то, что там пару дзён. Вот. Так что тут на этой пресс-конференции, якая была 4-гадзінная, люди отзначали, калі его, як это так политологично называется, досылал самые розные часам супярэчлівыя месседжи. Вот. А по-чалавечы кажуць, это в одно ухо влетело, в другое вылетело, и говорить праз 5 хвилин то, что сам забыл, что говорил 10 хвилин назад. Ну, але гэта адначасова можно и сказать, что такая разумная хитрая политика, бо калі трэба мне цитовать, то як, знаете, как с Лениным там висела в кожном советский час, помнили, некая цитата, так это вот цитаты на все ситуации, да, життя, типа там учи
учиться, еще раз учиться. Бля, какие мудрые слова, а. Вот только каб Ленин не сказал, то никто бы не здогадался, что это трэба вучыцца. Что трэба вучыцца, да, вот это Ленин сказал. Так и тут Лукашенко, и он говорит так, каб можно было, коли скажем, что я за Россию, вот 500 цитат, коли скажем, что я за Заходом хочу супрацоўніцтва, еще 200 цитат, коли скажем, что я там, значит, за все у нас русскомовый, русский мир, 100 цитат таких, а вот я за белорусскую мову 10 цитат таких, колись там Трусов в интервью хвалился, что там у меня столько цитат, я хожу до чиновников и в Лукашенке про развитие белорусской мовы, да, коли он был старшынём ТБМ еще и все гэта. То бок знайсці можна. Так и тут про Трампа, ну, конечно, его адначасова ёсць нейкая сімпатыя да Трампа, якасці, як ён лічыць падобнага чалавека, такога рэзкага аўтарытарнага стыля. Гэта, я думаю, кто бы мы ни были, там, как бы до Трампа не ставились, это объективно треба признать, что такие, скажем, проявы у Трампа есть. И с другого боку, ну, як кіраўнік Америки, которая там вводит санкции, которая там перечить и Беларуси, и России, Лукашенко выказывает до его свои претензии, менавіта вось як до любого кіраўніка об Америце. И так, что он говорит, вот это одночасовые розные послания политичные, одночасово и широ, что он думает. Вот он бы падабаецца ему Трамп, ён бы з задавальненнем сел бы з ім за один стол і там памацюкал бы гэтую там, не ведаю, паліткарэктнасць этих апанентаў, которые суюцца там куды не трэба, там гаўкаюць там эту прэсу там. Ён думае, што знайшоў бы з Трампом вот в этом сэнсе агульную мову. Но з другого боку ёсць великая дэмакратычная краіна Америка, якая не ўспрымае дыктатуру Беларусі. І нагадаем, што Трамп, калі яшчэ быў апошнія месяцы прэзідэнтам, в 2020 годзе выказался про тыя падзеі, які былі у нас у жніўні 2020 года, што гэта вось, ну, вельмі кепска, што адбываецца в Беларусі, это такія пратэсты. Але тут ёсць больш сур'ёзныя рэчы. Вот ты не задал пытанне, я думаю, сам это прыўнесці. Некаторыя людзі, ну, асабліва, скажем, палітычна актыўныя палітолагі там і эксперты, журналісты чакалі нейкія заявы з боку Дзярждэпартаменту США наконт выбараў Беларусі. Традыцыйна она была. Тут уже 3 дні яе няма. І гэта, ну, пэўны, ну, знак. І ад чаго ён знак? Ну, можна сказаць... А вот давай мы тут акурат такі і перайдзем да того пытання, праз якое я і хацеў зайсці да гэтага. Падчас гэтай прэс-канферэнцыі ён сказаў не толькі там Трампу звяртаўся, былі сказаны словы пра тое, што з США вядуцца перамовы і без удзелу розных там опаў. Наконт там, скажем, вызвалення ці яшчэ што-небудзь. А потым буквально ці то вечарам, ці то раніцай наступнага дня стала вядома пра вызваленне з лукашэнкаўскіх засценкаў грамадзянкі ЗША да беларускі, да з беларускімі каранямі, але грамадзянкі ЗША вызвалі, за што яе затрымалі, з якой нагоды, ніякіх тлумачэнняў, але вось вот яно ўсё складаецца. То есть ён ужо напярэд падчас вот гэтага дня галасавання кажа, што перамовы ідуць, вот табе адразу вызваленне, ці гэта і нібыта без усялякіх папярэдніх умоў і ўсяго астатняга, але ці не маўчанне Дзярждэпа можа быць там как бы там выкананнем умовы вызвалення? Может быть. Адзінае, што я лічу, што все-таки, ну, ставкі павінны быць вышэй з боку Вашингтона, умоўна скажем, і не толькі эту грамадзянку, а тых, ну, беларускіх журналістаў, якія звязваюцца, якія за кратамі, якія звязаныя з Радыё Свабода, як вядома, амерыканскай арганізацыі, якая фінансуецца ЗША, і менавіта, ну, іх вызваленне многія чакалі на выбары, паколькі іх паказалі в прапагандысцкіх фільмах, і ясна, што это ўжо магло быць нейкім знакам, што іх рыхтуюць да вызвалення, так как бы робіцца. Вось, але, ну, яны дасюль не вызвалены, што кажа пра тое, што, відаць, сапраўды гэтыя нейкія закулісныя размовы працягваюцца. І, ну, я не думаю, што Трамп, то есть, што мог бы патрабаваць Лукашенко зняцця нейкіх санкцыяў. Я думаю, што максимум, што яны маглі, ну, вот у гэтых закулісных перамовах вот казаць, ну, там кшталту хотя бы там
не давайте нейкую заяву, не ацэніць выбор. Я не хочу тут спекуляваць у адрозненне ад іншых, ну скажем, людзей, якія так смела ведаюць, што яны ведаюць, што ў галаве у Пуціна, Лукашэнкі і Трампа, і што паміж сабой там яны гавораць. Вот я гэта не ведаю, але ну лагічна было б меркаваць, што сапраўды маўчанне Дзярждэпа, што даволі незвыкла. 2020 годзе Дзярждэпартамент рэагаваў даволі хутка. Тадышні дзяржсакратар Пампео выдал заяву ўжо 10 жніўня. Вось зараз 3 дні прайшло і заявы няма. С аднаго боку, ну этот все-таки зараз такія першыя дні Трампа, ну скажем, але можа быць такая будзе палітыка, што яны вызначаюцца. Вот я і хацеў спытацца, Віталь, выбачаюся, просто у нас не так шмат часу. Як ты думаешь, що ж таки ці не азначае гэта, што змена палітыкі адбудзецца? С аднаго боку мы бачым, ну скажем так, прыпыненне розных прац і розных праектаў і падтрымкі праектаў, фінансавання і гэтак далей. З другого боку, вось гэта, то есть можа быць змяняецца палітыка да Беларусі у тым ліку. Но не звязана з канкрэтнымі беларускімі справамі, но па ўсім свеце, ну маецца на ўвазе все амерыканскай дапамогі. Больш за все зараз там в Украіне з гэтай нагоды, бо оказывается в Украіне шмат СМІ, которые мы думали, што яны там нейкімі алігархамі украінскімі фінансуюцца, яны таксама фінансуюцца амерыканскімі структурамі. Зараз представники этих СМИ пишут, что такое. Но по-другому это припынение, оно только, ну, как это казали при Сталине, органы разберутся. Вот, может, органы Трампа разберутся про 90 дён и все это вернуть, а может и не. Накольки тут, ну, скажем, вот может зайти далеко, это ожидание новой администрации США экономить на замежной допомозе, но все-таки треба разуметь, что это копейки, это там несколько, не ведаю, ракет, вот вся эта допомога СМИ, это литерально там, не ведаю, несколько самолетов, которые там Америка дае Украине. Ну, я так, да прыклада кажу, паколькі параўнальна з ваеннымі расходамі, это вельмі выразна відаць, што тысячи людзей могуць працаваць в СМИ там розных краінаў цэлы год, а гэта все, ну, абсолютно невялікія лічбы, каб вот менавіта на гэтым канцэнтравацца. Я бы не звязывал гэта менавіта, ну, с конкретно стаўленнем да беларускай тэмы, але вот эта новая адміністрацыя, новый дзяржсакратар, безумоўна, яны павінны разабрацца, там яны... А тут яшчэ ім перадалі спадчыну, дзе ідуць відавочна перамовы по этих конкретных людях, звязаных з США. И что там отбывается, какие там могут быть, ну, умовы, но единственное, что можно сказать, что, ну, новая администрация, она, видать, все-таки мае такой, ну, Трамп мае такі падыход с позиции силы, там, мир с позиции силы, и я не думаю, что хоть в нейкай ступені магчыма, каб асабліва першыя дні, асабліва с такой краіны, як Беларусь, каб вот эта американская администрация в чымся, ну, образно, короче, занадто соступила, занадто прогнулася. Мне здаецца, это малаверагоднае развіццё падзеі. Віталь, два пытання, якія хацеў бы з табой яшчэ абмеркаваць падчас сённяшняй сустрэчы. Дарэчы, яшчэ раз нагадываю, подписывайтеся на телеграм-канал Віталя Цыганкова, сачыце за яго программами на Белсаце, гэта безумоўна двубой, галоўная программа Віталя у тэлевізары, тому что сапраўды цікавая программа, і тыдзень на Белсаце, студыя Белсат, выніковая программа, ну і Радыё Свабода, таксама слухайте, глядзіце яго там і чытайце. Ну і не забывайте про YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабаечкі, націскайте на звоночек, і там ёсць спасылачка на падтрымаць праз Patreon альбо праз платную подписку, таксама калі ёсць магчымасць, то далучайцеся. Ну і дарэчы, калі раптам ёсць хтосьці з Саарбрукена альбо з Эссена, то нагадываю, что першага ў Саарбрукене, другога в Эссене мы ладзім сустрэчу, такую спатканне, дыскусію пра беларускую нацыянальную ідэю, прэзентацыю кнігі. Так что далучайцеся до нас. Так вось, Вожык Патрыёт пытаецца про тое, что чаму Лукашенко, калі там адказваў на апошняе пытанне ва ўсёй гэтай прэс-канферэнцыі, здаецца, ад французскі журналіст задаваў пытанне і пытаецца, чаму Лукашенко так бомбанула напрыканцы, калі яго спыталі пра акцыі за мяжой. Ну, выехала там 20 гультаёў і бадзяюцца па вуліцах, чаго яго там бомбіць з гэтай нагоды, пачаў пагражаць пры ўсіх замежных журналістах, для якіх это ўвогуле незразумела, што, ну ладно, мы гэтых не дастанем, так мы іх сваякам, якія ні пры чым, але адпомсцім. Вот як заходнім людзям вот это
адчуць что мы там тебе не можем то значится твоему там якому-нибудь маці брату бацьку там яшчэ кого-нибудь там нейкім чынам отпомсцім чаго яго бомбіць ввогуле не гляжу але вот по працы глянуў там была неабходнасць сапраўды не гляжу не прыкидываюсь прапаганду только калі мне там напишешь что вот там жоўтые слівы про тебя написали чарговы эфир твой на еврорадыо абавязкова заўважыць як напэўна твои кожны там третий другие эфиры яны там адзначаюць чым-небудзь але я паглядзел это вот туру перадачу про гэтых акцый беларусаў на дзень выбараў і мне такое ўразіла вот ну я так часам калі глядзіш на нейкіх людзей ну по нейкіх прычынах далёкіх от тебе там психалагічна і морально і тебе это вот здзіўляе ты вот это никое знаешь этого тура такое живодерство вот а вот схопим всіх а всіх там подбираем кватэры мы всех вылечили и такая радость от такого живодерства это знаешь как некий бы человек присутствовал при расстреле и он бы радовался я это бачил вот это хотя ну что все жыццё у чалавецтва там были публічныя пакаранні там збірались на площадь там камусьці отрубали голову люди збірались глядзелі як бы нічога нового а тут сам гэты чалавек заклікае вось гэтых всіх пакараць гэта сапраўды как бы нічога рацыянальнага ну менш рацыянального тлумачэння чым вот менавіта нерацыянального у характары Лукашэнкі як так тут я уже все задушил так яны там пратэстуюць і там вот даю загад задушыць вся гэтыя спецслужбы выязджаюць там в Польшу здымаюць там гэтыя акцыі хотя ну якое это практычнае мае значение нет каб полная падтрымка была каб нават гэтыя беглыя за межы не дэманстравалі что кто-то там супраць мяне гэта сапраўды больш вот псіхалагічнае чым нейкія рацыянальныя палітычныя матывы паколькі ну ён лічыць что да калі не будзе гэтых ніякіх вот по страхам пагрозы всего этих адбірання там маёмасці ці праблемы сваякоў калі люди за мяжой не будуць выходзіць пратэставаць супраць Лукашэнкі ён что думает этого зменится палітыка вось гэтых замежных урадаў там Польши Літвы ну да захад паглядзіць там спокойно тут таксама ціха ну то значится можа ўжо как бы і ну, можна там нармалізацыю якую вот в этом ёсць такі вот матыў что называю рацыянальны калі ну ёсць такое понятие картинка і калі вот люди ну спачатку яны картинку протесту в Беларусі ну прыбралі паколькі ну с рэпрэсіямі там і в 20-м годзе недзе уже до снежня там все гэта паціху скончылось потым уже з'яўлялись картинки толькі там недзе подпольныя там в лесе там ці дзе люди здымаюць і гэта калі тлумачыць заходняму ну спажыўцу інфармацыі то было вельмі лёгка тлумачыць что адбываецца Беларусі ў жніўні калі бачылі сотні тысяч на вуліцах а калі уже няма гэтых картинок то тлумачыць что все супраць Лукашэнкі а людям же трэба в нашем сучасным інфармацыйным грамадстве картинку вось так ён хоча каб таких картинок не было нават на вуліцах Варшавы і Вільні вось і калі будзе там все менш людзей он прапаганда этой счаслівыя туры будуць вот глядзіце у іх там уже і 200 не сабралася нібыта от этого вот гэтыя люди якія жывуць за мяжой нібыта яны сталі менш ненавідзець Лукашэнку ці менш жадаць пераменаў в Беларусі але ў іх вот тыя рацыянальныя матывы про якія я сказал Дарэчы, а навошта тур попаліў усю агентуру сказаўшы что тыя хто вот как бы апозіцыя в апозіцыі хто выступае за перамовы про дзеля вызвалення палітвязняў за зняццё санкцый это наши люди мы их тут как бы все фінансуем ну это такая ты это не пытался у Павла Восова в папярэднім эфіры не пытаўся ну сказаў ну там одна там скажем рука не ведае что робіць другая ну я б сказал тут что это конечно ну такая хитрая ну замазать запалить я не лічу что все люди якія выказываются там ну это ж выгодно самому режиму ну так ну это як тое же самое что фашисты там штаны носили а кто носит штаны то фашисты ну таким же мало есть падабенства самых розных супрацьлівых людей аднолькава ставлена до некой темы я конечно не падзяляю гэтае стаўленне да тых хто заклікае да там адмены санкцыяў ну але разам з тым ні ў якім разе не хотел бы абвінавачваць гэтыя сілы якія ці гэтыя люди якія маюць такія меркаванні что яны з'яўляюцца ну агентамі режиму это я думаю не прыгожа не прыстойна я во всяком разе так не збіраюсь в адрозненне от іх которые всех называюць агентамі я их называть агентамі режима не буду Владимир Кисляк піша тур смотрит Еврорадио, учит мову и записывает нас идею. Владимир, цалкам не здзіўлюся. Вось, дарэчы, днямі выйшаў чарговы выпуск цікавай такой YouTube программы часики тикают, и там
было сказано, Женя Сугак такое говорит, что калі Лукашэнкі не стане, то Азаронак, напэўна, альбо сап'ецца, альбо павесіцца, таму што ён шчыра веруючы, а Тур раптам вот так вот кашулю раз, а там пагоня. Так і тут можа і записывае, рыхтуюцца, цалкам допускаю. Ну так, есть разные, конечно, пераважная большасць это цынікі, которые, ну, столькі разоў уже меняли, ведаеце, я калісьці, ну, прапаганда любіць, что вот, ну, да, у нас, они зараз з гонарам уже кажуць, мы прапаганда, але у іх таксама там прапаганда, вот, ну, на тым баку. І я весь час з гэтым спрачаўся, і вельмі лёгкі аргумент, разумееце, паколькі у нас людзі ёсць рознымі меркаваннямі, і яны могуць крытыкаваць там і Ціхановскую там, і Захад там, і калі что-то меняется, яны могуць крытыкаваць нейкага палітычнага лідара апозіцыйнага, который может быть на гэты момант быць самы важным там, ну як напрыклад зараз Ціхановская, але штосьці в ім не падабаецца, і гэтыя людзі будуць выказваць. А афіцыйная прапаганда, она ж в адрозненне ад нас, она зусім іншая. Она Лукашенко сёння кажа, что трэба мачыць беглых, они, да, трэба мачыць. Завтра он кажа, трэба вызваляць, да, какой мудрый Лукашенко вызваляе. Сёння кажа, трэба з Россией мы, так сказать, браты, да, да, завтра трэба нам на захад, там наши суседзі, з захадам трэба заўсёды мець добрыя адносіны, да, трэба. І акажацца, што у тура карта паляка там, скажа, трэба вступаць у НАТО, першы жа тур правядзе праграму, чаму у Беларусі трэба вступаць в НАТО, ніякага сумнева. Так что, ну вот это такія людзі, ну. Добра, на завяршэнне, усё ж такі электаральны цыкл правярнуўся. Дэмакратычныя сілы і легітымнасць Ціхановскай, што з гэтай нагоды чакае? Як сказаў калега твой Класкоўскі, размыванне пачалося легітымнасці? Памятаеш, не памятаеш, ці тут эфіры па 3 разы на дзень, а што тебе памятаць? А в 21 годзе адразу пасля першага з'езда Ціхановскай, ну я так называю гэты форум, з'езд, ну умоўна скажем, можна называць, 22 годзе, што я кажу, першы раз, калі ён прайшоў, я был у эфіры ў цябе і казаў, што, ну, аб'ектыўна папулярнасць, значэнне і статус Ціхановскай будзе зменшацца. Вось. И не тому, что я это хочу, не тому, что мне это подобается, но это такая реальность, которую я бачу, якая будзе наступаць. И что мы эти 2 гады бачым? Ну, полное, скажем так, спраўджванне гэтага прогнозу во всех сэнсах, информацыйным, в сэнсе рейтинга, в сэнсе з'яўлення, скажем, оппозиции до оппозиции и так далей. Вось. Ці мае тут великое значение тое, что 25 год, некае мае, но не грандыёзнае. Ужо шмат разоў бліжэйшыя паплечнікі, той же Франак, Вечорка казалі, што гэта не мае значення, яна застаецца як лідар беларускіх дэмакратычных сілаў. Плюс то, что называется наши заходние партнеры, им это зручно, навошта им пачаць разборки, там, кто у вас, зручно мець, як казал Киссинджер, калі в Европе еще не было Евросоюза, были розныя и казали, что ці ёсць у Европы агульная замежная политика. Он кажа, ці магу я позвонить министру замежных справ Европы? Не могу, значит нема. Зараз ёсць в Евросоюзе адпаведнай структуры, звони, да, раней не было. Так и тут. Кому можно позвонить, кто представляет кіраўніцтва беларускай оппозиции? Ціхановскай, вот и звоним Ціхановскай. Гэта зручна ўсім. Кіеву трэба патлумачыць, яны ўсё ніяк разабрацца не могуць. Ну, да. Гэта зручна ўсім, гэта, ну, нормально, натуральна, і в дадзеным выпадку, ну, вот гэты, умоўна, скажем, кадэнцыя 25 год, ну, конечно, будуць все часцей про гэта вспоминаць і папрыкаць гэтым, ну, але логіка якая? Логіка, ну, она, может быть, нехта з'есць цібецца, але она і ёсць. Быліся выбары, пакуль на якіх яна, ну, скажем, атрымала больш галасоў, чым Лукашенко, некаторыя кажуць перамагла, некаторыя з гэтым спрачаюцца, вось, але сэнс тым, што пакуль няма новых выбараў, значыць, яна з'яўляецца вось гэтым прадстаўніком. Некоторые СМИ называют обраной президенткой, я ніколі так не называю, не лічу, что это правильно. Вось. Але паколькі, ну, нема новых свободных выборов, то до этого яна можа мець такі статус. Ну, я б сказал, что, конечно, критика будзе расці, але нікуды она, ну, мне здаецца, не пойдзе в отставку. И формально кажучы, в гэтым сэнсе е вот статус и позиции, не думаю, что значно зменятся с пункту гледжання международных партнеров. Ну так, з іншага боку, ну добра, пойдзе на заўтра ў адстаўку і што? Каму ад гэтага, каму стане лепш?
Абсолютно. да. Трэба рацыянальна ставіцца. Я пісаў рацыянальна ставлю да Ціхановскай, вот калісьці такі тэкст. Дзякуй вялікі. Нагадаю, што з намі быў палітычны аглядальнік, аналітык Віталь Цыганкоў у эфіры. Яшчэ раз подписывайтеся на яго тэлеграм-канал, глядзіце яго праграмы на Белсаце, читайте на Свабодзе. Ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыо. Калі магчымасць ёсць, падтрымайце нашу працу. Жыве Беларусь. Жыве. Дзякуй за запрашэнне.